Маленькія кашмары ад студыі Таршер выйшлі ў 2017 годзе і атрымалі хоць не самыя найлепшыя водгукі вышэй за сярэднія, але разам з другой часткай ужо амаль што занесены ў залу славы жанру. Бо ў Little Nightmares ці гуляла, ці глядзела нейкія летсплеі, ці проста чула вялікая колькасць геймераў, і амаль што ўсе, хто нейкім чынам датыкнуўся да яе, скажуць пра праект мінімум нешта добрае. Таемная жахлівая атмасфера платформера пра дзяцей, хоць і не самым складаным геймплеем, запомнілася надоўга. Распрацоўшчыкі вырашылі для сябе, што не хочуць быць аўтарамі аднаго сеттынгу, таму адмовіліся ад работы над трэцяй часткай, якую перадалі іншым і заняліся асобным праектам Reanimal, які на сённяшні дзень ужо прадаўся накладам у 1 мільён копій. Але, калі забегчы адразу наперад, нічога акрамя маленькіх кашмараў, здаецца, аўтары зрабіць яшчэ не гатовы. Ажывёльванне, калі ўзяць такі варыянт перакладу, як магчымы антонім ачалавечвання, шмат у чым атрымаў у спадчыну саму канцэпцыю стварэння атмасферы ад свайго папярэдніка Little Nightmares і шматлікія як сюжэтныя, так і геймдызайнерскія рашэнні. Але, нягледзячы на падабенства, Reanimal мае іншы настрой. Па-першае, жахі, з якімі сутыкаецца наша група дзяцей, больш не праходзяць скрозь прызму дзівацтвы ў стылі Тіма Бёртана. Гэта змрочны, жорсткі свет з пустымі вачыма кінутых хат, жывых сцягнутых з людзей скуры, цёмных краявідаў, асвечаных далёкімі выбухамі і пажарамі вайны. Першым сюрпрызам сталі галасы, якіх не было ў маўклівых дзетак першых частак, і такі заход мог стаць разбуральным для атмасферы. Але распрацоўшчыкі не загуляліся з дыялогамі, ці, як бывае ў апошніх праектах буйных кантор, дзе кампаньёны ці нават герой падказваюць геймеру, што рабіць, калі ён хоць крыху пачынае разважаць над загадкай. Самотныя рэплікі хутчэй выконваюць ролю аднаго з мазкоў на агульнай карціне, не дадаючы ніякіх тлумачэнняў, а толькі разбаўляючы агульную незразумеласць. Першы з выразаў, які мы сустрэнем, «Я думаў, ты памёр». І без аніякіх далейшых разважанняў аўтары адразу нагружаюць дадатковай дэпрэсіўнасцю і трывожнасцю сітуацыі, якая і без рэплік выглядае далёкай ад вясёлай. За гульню такіх рэплік будзе, напэўна, яшчэ з дзясятак, і адказаў яны не прынясуць. Другі сюрпрыз ужо больш спрэчны. Камера, якая вырвалася з ланцугоў любімага выгляду збоку, намагаючыся стварыць кінематаграфічнае дзеянне ва ўсіх кірунках. Для гульні гэта, канешне, рэвалюцыйны падыход, і ён дапамагае ствараць месцамі амаль кінематаграфічныя сцэны, але некаторыя эпізоды яна, здаецца, толькі перашкаджае, нават замінае разабрацца, куды ісці і ацаніць адлегласці. Пры гэтым аўтары не забывалі на каноны, і ў многіх сцэнах усё вяртаецца да любімага выгляду збоку. Хаця з плюсоў поўнае 3D ўсё ж месцамі дае ацаніць сакавітыя, у цёмных колерах, вядома, краявіды і адчуць аб'ём прасторы. Пачынаецца ўсё невядома, што, куды і навошта. Падарожжа хлопчыка і дзяўчынкі на лодцы скрозь туманы і ноч, якія суправаджаюцца крыкамі чаек і слабымі чырвонымі агеньчыкамі далёкіх буёў. Як і ў выпадку з Little Nightmares, Reanimal будуецца на эпізадычных сутыкненнях з нейкімі ворагамі, і гэта ці то мы па стэлсе хаваемся ад пільных вачэй ці вачыніц, ці бегаем з перашкодамі. Тут дадалі крыху экшана, а ў фінале, не буду спойлерыць, я быў моцна ўражаны, наколькі спакойны тэмп гульні ператварыўся на сапраўды ураганны, чым прывёў мяне сваёй нечаканасцю ў захапленне. Маленькія дзеткі, трапіўшыя ў жудасны і бескампрамісны сусвет, пачынаюць існаваць у ім па новых правілах і моўчкі іх прымаюць. Амаль моўчкі. Свет Reanimal пры гэтым змрочна зачароўвае. Гэта разбураны востраў, падзелены на часткі вадой, уяўляе сабой карціну бясконцага выніку вайны. Не паказваючы гераічныя перамогі і ашалелыя атакі на амбразуру, а арматуры разбураных дамоў і вантробы траншэй. Нашыя маленькія персанажы апынуцца і на закінутай чыгунцы, і сярод бетонных хрыбтоў гарадоў, і палях з фермамі, дзе боўтаюцца кінутыя чалавекам жывёлы. Свет і адначасова наш, з паркоўкамі і кінотэатрамі, і адначасова, як 100 гадоў таму, адзначаючы, што вайна аднолькава ўплывае на тое, да чаго можа дацягнуцца. У Reanimal мы ж, вядома, не толькі глядзім па баках, але і гуляем у яе, у асноўным бегучы скрозь усё, што я сказаў раней. Тут ёсць даволі простыя галаваломкі. Часцей за ўсё яны патрабуюць, каб вы знайшлі нейкую рэч і выкарысталі побач, уцёкі ад агрэсіўных скур людзей і рэдкія бойкі адной кнопкай, пра якія я ўжо гаварыў. За аўто бяжы, матка! У абобус! Так, нешта не сюда. О! Пайшла Call of Duty першы пару частак. Зараз мы Это самага з Джавеліна. Поим. Наноси, Андрей.
Нормально, толькі што у кантрапупілі. Ёсць крыху лёгкага платформера, але асноўная ўвага надаецца ўсё ж перамяшчэнню паміж розных лакацый з надзеяй, што ў фінале нам растлумачаць хоць нешта з таго, што тут адбываецца. Гэта не зусім лінейная прыгода, бо здараюцца эпізоды, дзе вам трэба нават крыху пахадзіць туды-сюды, каб разгадаць нескладаную загадку ці знайсці рашэнне. І кожная новая вобласць поўная маленькіх сакрэтаў, праходаў, таямнічых лазаў для тых, хто хоча калекцыяніраваць маскі, капелюшы і канцэпт арты. Ну, куды ж без гэтага? Агулам гэта і ёсць увесь геймплей. Можна дадаць яшчэ плаванне на лодцы, стралянне гарпунамі ды пару актыўнасцяў без спойлераў. У каментарыях у Steam і іншых месцах геймеры ставілі гульні гэта ў прэтэнзію, маўляў, тут не супербагатая разнастайнасць узаемадзеяння персанажа і чаго рабіць. Але хоць гэта і не маленькія кашмары, хаця гэта відавочна чарговыя маленькія кашмары, у папярэдніх гульнях было ўсё тое ж самае: мінімум геймплею, максімум атмасферы і атачэння. Гуляюць хутчэй не рукі і галава, а вочы, уяўленне і пачуцці. Пры гэтым аўтары, разумеючы не супершырокія магчымасці пагляць, уклалі ўсе сілы на гульнявыя сцэны, камеру і агульную харэаграфію карцінкі перад вамі. І моманты вар'яцтва цудоўна змяняюць, здаецца, надоўга павіслую цішыню трывогі. Пры смерці вы адродзіцеся блізка і паўкарты бегчы не прыйдзецца, так што ў моманты, калі нешта не будзе атрымлівацца, дадаткова раздражняцца ад бясконцай хады да патрэбнага пункта не трэба. У пары момантаў я сапраўды паміраў і не раз, бо не мог адразу зразумець, якім шляхам мне трэба бегчы, каб не паадкусвалі ўсе лыткі. Камера сапраўды тут робіць цікавыя выкрунтасы, час ад часу ствараючы, калі трэба, ўражанне аб'ёму ці маштабу. І калі атмасфера гэта тое, што робіць хорар добрым, то ў Reanimal з яго змрочным светам, пабудаваным на гульні ценяў, гратэскавых анімацыях і гнятлівым гукавым афармленнем, усё зроблена для гэтага. Праўда, яна ўсё роўна не самая страшная гульня, але калі быць у адпаведным настрою, нейкія вайбы бодзі-хорару могуць выклікаць непрыемныя пачуцці. Што тычыцца асноўнай сюжэткі, мой невялікі агляд не можа быць бясконцым проста таму, што сама гісторыя не доўжыцца болей за 5 гадзін і абмяркоўваць гульню без спойлераў даўжэй у мяне не атрымаецца. Хаця яно і са спойлерамі там не занадта болей. Гульня па меркаванні саміх аўтараў раскрые карты ў самым фінале, але, шчыра кажучы, я не зразумеў асноўнай ідэі, куды мы ішлі і чым усё скончылася. Толькі таварыш Google здолеў дапамагчы расплюшчыць вочы на далёка невідавочны сюжэт. Ну, як бы па відочнасці месцамі было вельмі класна, асабліва я вообще абаўдзеў. Што хацеў сказаць аўтар, мы так і не зразумелі, канешне. Магчыма, гэта зроблена, каб нібы геймеры зноў браліся праходзіць гульню, збіраючы па каліве інфармацыю, каб скласці ў адно, ці каб чакаць будучых дапаўненняў з тлумачэннем. Таемна-трывожная атмасфера і бадзянне па гратэскавым свеце хоць і прыносяць задавальненне, але ж нібы ўсяго гэтага замала, каб зноў яе занурацца ці праз паўгады купляць працяг на колькі, на паўгадзіны? Даволі амбіцыйныя чаканні ў распрацоўшчыкаў ад праекта, які проста паўтарае ўсе іх працы, вельмі няблага паўтарае, але па-сапраўднаму не паказаўшы нічога больш за базавы мінімум, які ад іх чакаецца. Кароткая вандроўка, такая же кароткая, як і папярэднія працы па насычаным і замрочным свеце, з большым размахам і больш сур'ёзным тонам. На мой погляд, нічым кардынальна не адрозніваецца ад маленькіх кашмараў, ад якіх ім проста можна было не адмаўляцца. І, напэўна, я чакаў ад аўтараў сапраўды нейкага кроку наперад. Магчыма, эксперыментаў з жанрам ці падачай, але па факце асноўнае, што яны ўвялі, гэта 3D-камера. Гульня, вядома, вартая, аматарам для прагляду, тым болей, што шмат часу яна ў вас не адбярэ. Ад сябе я пастаўлю ёй 7 балаў, як добраму середнячку ўжо сфарміраванага стылёвага жанру. Reanimal можна нават назваць спробай пера, абмежаванай страхам аўтараў перад невядомай безданню, якая распрасцерлася за межамі маленькіх кашмараў. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд. Гатовы да вашых меркаванняў і ідэй. Таксама запрашаю тэлеграм-канал Рудзі, дзе кожны дзень ёсць што пачытаць, і таксама на стрымы ў Twitch, дзе, дарэчы, Reanimal мы і праходзілі. Усе спасылкі ў апісанні. Ад усяго сэрца дзякую усім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Гэта вельмі важна для развіцця праекта. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!